До речі, ось такі фішотки можна у нас отримати сьогодні за керування. А Перун выглядает таким чином, что маланкой со своего пальца ён подпаливая якостный косяк медычной доброй марихуаны. Ну, праз такія правакацыйныя досыць выявы мы хацелі паказаць всю боскасць раслінаў роду канабіс. Хацелі, в прынцыпе, пазбавіцца ад таго страху, які існуе ў грамадстве перад гэтай раслінай. Бо менавіта праз смех, праз такую правакацыю, праз абмеркаванне гэтай тэмы страх і знікае. А страх гэта пачуццё такое рацыянальнае, якое насамрэч не дапамагае зменшыць шкоду ад наркотыкаў, а хіба толькі падвышае гэтую шкоду і робіць досвед спажывання розных псіхаактыўных рэчываў больш небяспечным. Мы доўга шукалі пляцоўку пад гэтае мерапрыемства. Я абтэльваў і апісваў, пісаў розным пляцоўкам, і нам паступіла каля 10 адмоваў. Пасля ўрэшце мы знайшлі адно памяшканне, але праз некаторы час яны патэлілі і адмовілі. Потым мы перанеслі ў іншае месца, нам зноў адмовілі на наступны дзень. І вось урэшце рэшт прэс-клуб пагадзіўся прыняць нашу прэзентацыю. Я думаю, гэта звязана з самацэнзурай, то бок гэта гаспадары пляцовак проста баяцца прымаць нас. Наша асноўная мэта гэта дабіцца дэкрыміналізацыі малых колькасцяў кантраляваных рэчываў у Беларусі. Але большасць з нашых актыўнасцяў, большасць таго, што мы робім, гэта адукацыя па пытаннях псіхаактыўных рэчываў, залежнасцяў і практыкаў змяншэння шкоды. То бок мы хочам праз уплыў на грамадства, праз працу з людзьмі, праз іх адукацыю данесці да грамадства тое, што насамрэч наркотыкі патрабуюць іншага падыходу, больш адказнага і заснаванага на правах чалавека, каштоўнасцях грамадзянскіх свабодаў і навуцы, а не на нейкім страхе, на нейкіх стэрэатыпах і забабонах. Некаторыя кажуць, што мы займаемся прапагандай наркотыкаў. Нават наш веб-сайт Legalize.by быў заблокаваны рашэннем Міністэрства інфармацыі. Ну, что тут сказать? Пропагандой можно назвать, и в принципе, згодна со слоўніка, пропаганда это любая перадача інфармацыі. То бок, калі пад прапагандай разумець перадачу інфармацыі, ці проста размовы на тэмы канопляў, ці тэмы наркотыкаў, кантраляваных рэчываў, гэта ўжо можна лічыцца прапагандай. То бок, калі браць гэтае вызначэнне, то так мы займаемся прапагандай. Але, натуральна, мы не займаемся прапагандай ў такім негатыўным значэнні, мы не уцягваем людзей у спажыванне нейкіх рэчываў, мы не прапагандуем спажыванне, мы прапагандуем кантроль і адказнасць.